два Іваны. Адзін мудрэц шукаў ва ўсім пачатак і канец. Другі прастак жыў проста так. Вось раз ідзе прастак з двара. Касцюмчык, гальштук, папяроска. Куды? Пытае цёзка. Ды мне пора. Вунь там у скверыку чакае, чарнявая такая. Я погляжу на краю чуба. Жениться думаешь? А хоть бы и так. Да ты ж не знаешь, что такое шлюб. Я по учёному отказывать не беруся. Я поженюся, разберуся. Простак, ды ён і ёсць простак. А я хочу спочатку разобраться. Тяжкая праца, правда. Вунь, бачиш, колькі кніг. Усё про шлюб собрано. От самого Адама. Дык вось моя программа. Пакуль до сутности не доберуся, не оженюся. От першобытной семьи почну. Жадаю поспеху. Тебе так само. Пакуль мудрэц, сабраўшы кніжак стог, і дзень і ноч над імі сох, пакуль дабраўся да матрыярхату, прастак прывёў чарняўку ў хату. Яшчэ прайшло год ці два, штудзіруе разумнік том за томам, трашчыць аж галава, а ўсё канца няма крыніцам невядомым. Раз глянуўшы на свет, разумны аж здзівіўся. Сынок у дурня нарадзіўся. Ішлі гады сваёй хадою. Пад старасць наш мудрэц, абросшы сівай барадою, знайшоў такі пачатак і канец. Але на сівізну удзелі нявесты не глядзелі.